Я ніколи не быў такім чыстым. Па-мойму, нават калі нарадзіўся. Чыстым, калі нарадзіўся? Ты хоць бачыў, як дзеці нараджаюцца? Усе ў крыві, у плацэнце. Гель для душа пахне манга. А яшчэ сушылка мелодыю грае, калі ўсё высушылася. Я думала выбесіць мяне, але не. Мне падабаецца мелодыя. Ага, тыпу, я сагрэла твае шмоткі, давай цяпер і калыханку спяю. Што пішуць? Так, нічога. Адзін сенатар адсмактаў другому сенатару. Кагосьці прапаносіла ад салаты і цэлы артыкул пра вячэру альфрэска. Пра французаў, што ядуць голыя? На фотках усе адзетыя. Вось мы і прыехалі. Бля, гэта Джеф! Тут пачнецца вашае новае жыццё. З арыгінальным паркетам, убудаваным асвятленнем. А вечарамі, калі мы збіраемся разам і ўспамінаем, навошта нам усё гэта? Камін. Пабалуйце сябе. Давайте выйдзем у дворык, дзе прырода яднаецца з жыццём. На шырокую тэрасу, ідэальную для вечары на альфрэска. Нашы рэчы! Зараз сушылка зайграе! Што, блядь, за хуйня? Уэйн. Агучана студыяй Гаварун Бай. Раздзел 4. Трэба надзець нешта чорнае. Броктон, Масачусетс. З вамі Джэй Ганеці, гэта супакоп. Я качу на поўдзень. Так што чакайце фоткі супоў з 11 штатаў. У мяне 1300 гледачоў, павітайцеся. Дакладна не. Добра, па конях. Пакуль, супуль. Супавы каламбур. Вы не ў форме? Не, сёння без яе. Едзем толькі ты, я і мой сябар Томі Багама. Я думаў, едзем толькі мы. Не, Томі Багама – гэта кравец, які шые гэтыя кашулі. Ведаю, але чаму ён едзе з намі? Ён багаты? Джэй, гэта жа... Слухай, я ж казаў, што гэта будзе за паездка. Ты ж разумееш, што яна неафіцыйная? Так, але мы ж не ў Дыснейленд едзем. Хіба толькі мы ўсё ж у Дыснейленд? Мы выязджаем па-за межы юрысдыкцыі, таму уніформа будзе непрымальнай. Звычайнае адзенне ёсць? Не, толькі працоўная і піжамкі. А што ў чамаданах? Абсталяванне для ўлогаў і блогаў, святло, селфі-палкі і пара іншых камер. Вось, вазьміце. Сяржант, калі вы ў апошні раз ездзілі ў отпуск, даўся вам той Уэйн? У мяне прадчуванні наконт яго. Ды хай фларыцкі ўсё разрульваюць. Гэтага я і баюся. Такі хлопец, трапіўшы ў сістэму, наўрад ці з яе выскрабе. Некалі мне далі другі шанс, а цяпер я маю даць яго іншаму. Па мне ён звычайны злачынец. Ну, паглядзім. Я проста хачу дагнаць яго раней за астатніх. І яе, тую дзяўчыну. Дакладна, і яе таксама. На старым мапедзе яны далёка не заехалі. Мы знойдзем яго. І яе. Дакладна. Яе таксама. Хто з нашых будзе ў падмацаванні? Ніхто. Не будзем умешваць у гэта Броктон. Фейтвіль, Паўночная Караліна. Каб у цябе былі грошы, то якую б хату ты ўзяў? Тую з ахуена высокім дрэвам ці тую з кветкамі? На бензін грошай няма, на хату пагатоў. Ведаю, але ўсё ж, якую? У прынцыпе, любую. Нас абакрала прастытутка. Трэба грошы знайсці. Можа, на працу ладкавацца? О, выдатны план. Ты толькі адпрацуй свой гарнітур на суразмоўе, а я злётаю па дыплом. Трэба даехаць да Фларыды, забраць тачку і зваліць адтуль. Да Фларыды не хапае бензіну. Слухай, у мяне мысля. Ты ж ведаеш, што яны робяць? Ну, стаяць. У кепках, а што? Яны чакаюць, пакуль хтосьці не падкіне іх на будоўлю ці куды яшчэ. Падзёншчыкі. Плюс гэтай працы ў тым, што яна на адзін дзень і плацяць гатоўкай.
Я ніколи не працював на будовлі. Да люби зможе. Мої брати там працюють, а у їх одні мозги на двоїх. Будуть гроші, буде бензин, і їдемо далі. А ти що будеш робити? Ну, може, бургер з'їм, ці згуляю лазертех. Да жартую я, не переймайся. Ти ж не будеш? Що? Ти ж не будеш красти? Да не буду я красти, бляха. Зроблю, як роблять батьки з рахунками. Продам що-небудь. Навушники там, ці ланцужок на 14 карат. Але гэта падарунак тваёй мамы. А яшчэ яна мяне вучыла выжываць. Іронія ў тым, што яна памерла. Тады пайду ў падзёншчыкі. Чакай. На табе адраку скуры. Я не крала, яна бясплатная. Вось. Ад цябе пахне цукеркамі. Ага. Так хочацца сапраўднага манга. Даедзем да Фларыды, куплю табе манга. Убачымся дома. У вас ёсць для мяне праца? Не садзіся, Грэнгіта. Гэта іншая праца. Рамон, харэ! Што за хуйня? Зараз вярнуся. Прабачце, што вы сказалі? Усяму гэтаму грош цана. Слухайте, мне направду трэба грошы. Так, сучка, мне таксама. Мы трапілі ў аварыю, і мой муж... Хадзіў з танным гадзіннікам. Мне трэба грошы на яго пахаванне. Прашу, дапамажыце хоць як. У мяне не выкрутка. Мадам, гэта ламбард. Мала хто прыносіць сюды свае рэчы і кажа, што ў яго ўсё зашыбок. Я цэлы дзень слухаю адно і тое ж, таму прашу. Не трэба болей. Гэй, куды пайшла? Ідзі да мамы. У вас хоць сурветка будзе? У прыбіральні цэлы рулон. Давай, любая, пойдзем. Ты там што? Пако што ёсць. Яна зараз вернецца з сарціра, і ты скажаш ёй, што ейнае майно каштуе грошай. Чаго? Я там бачыла фабрыку па вырабе ліпавых пасведчанняў. Копы таксама на яе паглядзелі б. Выклікай, пакуль даедуць будзе чыста. І фоткі, што я зрабіла на тэлефон, самі выдаляцца, так ёбала. Прабачце, мэм, я перадумаў, я ўсё ж куплю ваше барахло. Дзякуй. Гэй, а я перадумала і не куплю гэта. Дзякуй, ёбала. Назад! Назад! Так, праца на 2 дні. На 5. Інструменты ёсць? Сі, садзіся. Інструмент? Сі. Інструмент? Сі. Інструмент? Сі. Інструмент? Сі. ¿Quién viene? El 1, aplácate. Está grave, homie, prepárate. Якога хуя?
Ад маёй машыны, засранец. Гай, супакойся. Добра, усе пачулі боса? Затрабаю. Хадзем. Так, я ябла па-іспанску. Стэў, скажы, каб ішлі працаваць. Зараз. Балтымар, Мэрыленд. Колькі ён уже там? Недзе півасы 3-4 мэкнуў. Хулі мне ведаць? На півас 5 хвілін. І пассаць. Блядь, сколькі нам тут сядзець? Боже, да дай ты чалавеку спакойна піва папіць. У яго дачку скралі, кукуха едзе. Трэшак у жыццё, ты ягонае піва лічыш? Давай хоць музло ўключым. Ні, хуя. Пасля апошняга баця забараніў чапаць магнітолу. Ён нават не ўспомніць пра нашу днюху заўтра. Калі ты заб'ешся нахуй, ён там напіваецца, святкаваць мусім мы. Я нарадзіўся раней за цябе, але маўчу. Бля, хвіліна 40, ты прама дзед, ты мяне пупавінай ледзь не задушыў. Хто праспаў, той смокча. Вось заўтра цэлы дзень ля гатэля хуйнёй прамаемся, пакуль яго адхадняк будзе. Гэй, хопіць ліць бруд на бацьку. У нас у Броктане толькі 3 нармальныя мужыкі. Першы — Рокі Маршыяна, другі — Марвін Хаглер, трэці — наш бацька. Ён, бля, легенда. Похуй, я ўключаю. Хой, нарыла, ты ўключыш. Хуля ты стелішся? Ты потым скажаш, што я пасобнічаў. Я, блядь, уключу і ўсё. Сёння дзень спартыўных хітоў. Раз, два. Дзякуй вам. Убачымся. Табе нешта трэба, дачка моя? Ага. Не трахай малолеток. Трендос, што за гаўно? Перарабляць усё. Ідыота. Гэта ідыёт па-іспанску. ¿Qué pasa? Es que no sirve este pendejo. Скажы сваім амігас на сёння харэ. Так, амігас, на сёння харэ. Адвязу вас назад на паркоўку і валіце ў свае каса з тектам па-мексіканску дырышча. Заўтра о 6 раніцы, каб былі як штык, там разлічымся. Gracias, señor. Спадзяюся, Чыка да М'ерда не прыйдзе. Дэл. Ты там змяшчайся? Дамовіліся ж грукаць. Забыў, я стаміўся. Думала, гэта Джеф. Ледзь інфаркт не схапіла. Дарэчы, мы ідзём на пахаванне. Хто памёр? Муж адной жанчыны. З Броктана? Адсюль. Ты тут кагосьці знаеш? Не, у ламбардзе сустрэла. Ейны муж загінуў у аварыі. І грошай на пахаванне няма. Мы ідзём на пахаванне Генры. Генры мярцвяк? Дык пахаванне ж. Яна цябе запрасіла. Так, яна раздавала ў ламбардзе запрашэнні. Паглядзі, на рядоўню адзін прыляпіла. Жартую, божачка. Трэба надзець нешта чорнае. Пойдзеш купляць сукенку на пахаванне незнаёмца ўсё таму, што ты сустрэла яго жонку? Паходзе, я туплю. Сумна ўсё неяк. І мяркую, варта схадзіць. Па-твойму, смерць гэта не сумна? Па-мойму, смерць гэта сумна. Дык што тады за допыт? Не хочаш, не ідзі. Мне на працу. Як яно? Ну, першы дзень. Усе нейкія злыя, шэф мяне ненавідзіць. Добра. Я ніколі не была на пахаванні. Нават на маміным? Мо табе і дзіка, што я хачу пайсці на пахаванне. Можа, і дзіка, але я хачу пайсці. І не абавязкова разумець, навошта. Можа, я і сама не разумею. Сучын ты сын! Прыплылі. Хто напартачыў?
Калі Ерику бачить справа гаўно. Слухай, ти хлопець добрий, але не будаўнік. Може, на лесавоз? Водить умеешь? Не. Але я навучуся. Господня воля. Ведаю работу для цябе. Калі ты мастак усё расхерачыць, ідзі разбамбі сцяну між вітальняй і кабінетам. Дасі рады? Так. Нічого сі подарунок лямпай у цемечка. Сам заслужив, хуля акумулятор разрадзіў у машине. Трэба было табе тое музло, я табе казаў, бля. Я не разумею, ты чаму радуешся, Тед? Мы цяпер увесь дзень праваджаемся з акумулятарам, пакуль ён ад бадуна адыдзе. Слухай, стапэ трындзець пра бацьку п'яніцу. Ведаеш, Карл, я ўжо дасюль наеўся тваёй пагарды да ўсяго. Карацей, у нас сёння з табой свята, так? Значыць, можам узяць якога бухлішка пару літраў ці болей. Слухай, там у нумары яшчэ 4 лямпы, світане, ого-го. Ябаны пень. Памятаеш, як ён правёў цябе на гульню Бруінс? Ён быў у сіську, нас не пускалі ўвесь першы перыяд. Ты толькі дрэннае памятаеш. Слухай, акумулятор мы зарадзім. Але спачатку бясплатныя ладкі ў Флэпі Джекс, гэта наша права. Ды хуй табе нарыла. Баця на днюху заўжды ёсць бясплатныя ладкі. Ну ладно. Але толькі таму, што гэта бацева традыцыя. Традыцыя? Блінцы, аладкі. Так. Ты знайшоў сваю справу? Просто Халк неймаверны. Або Конан варвар. Якой хуйні ты нарабіў? Хто табе сказаў гэта зносіць? Я сказаў. Гэта сцяна не ў вітальню, а гасцёўню, яблан! Заплаты вылечу! Гэта я сказаў. Чаго, Пепе? Тут грыбок. Тут дзякаваць трэба. А ну, нахуй за працу, каб я вас, блядь, не бачыў! Агеньчык? Ясачка, зваліш яго на павал? Так, ён і без таго памёр. Мутна там у цябе ўсё. Аладкі! Бясплатныя аладкі і вада. Трэба будуць крэкеры ці кетчуп, то дайце знаць, абармоты. Хто так размаўляе з імяніннікамі? Мне спець хэпі-бёзды ці што? А колькі будзе 15% з нічога? 15% мы што, білы гейцы? Жмінды. Бясплатныя ладкі! Ахуенныя бясплатныя ладкі! Ахуенныя бясплатныя ладкі! І гэта наш адзіны на сёння падарунак. Думаеш, гэты кусок гаўна нам што-небудзь купіць? Ты зноў? Так, зноў, калі ён апошні раз нам што купляў? Так, слухай, ён не з тых, хто дорыць падарункі, але за дах над галавой хто плоціць, ты гаўнюк няўдзячны. Летась нас двойчы высялялі, бо ён не плаціў. Ябаны какаду. Тут бясплатны півас. Гай, менюшніца! Менюшніца, нам піва! Півас падавай, толькі мясцовы! Мисс! Мисс! Мисс, стойте! Сукенка што? Сядзела на вас ого-го як? Мяркую, на пахаванне пайду ў сваім. Пахаванне? Вы хацелі гэту сэксі-сукенку на пахаванне? Ну дык чорная. Так, ага. На пахаванні майго дзядзькі цётка начупырыла яго бы на вечар покера. Кожнаму сваё, Кені не асуджае. Але мае спачуванні. З сям'і хто? Я не знаю ні яго, ні ягоную жонку, проста усё пра іх думаю. Тыпу, трэба пайсці, не ведаю. Лепей так, чым абыякавасць. Ну, і тады няважна, у чым ісці. Дзякуй. Гэй, бяры за так. Я дару. Я не прасіла. Дзіцё, я заўжды цягаю шмоткі адсюль. Любіш моле? Не каштаваў? Пакаштуй.
Рамон! Не корми живёл! Зяпу забі. У сраку яго. Ябать мой хуй. Что он сказал? Что хочешь и своим обедом поделиться. Давай, неси сюда. Не, ешь, я поел уже. Дякуй. На здоровье, Михо. Здорово, что ты там грибок знайшов. Что? Який грибок? Навошта? Табе без таго хапіла. Да і бос наш ходили гранпута. Альберто так учора меня называл. Подобается? А жонка моя, як гатує молі. Закачайся. Сумую без яе. А де она? У Ахацы. Уся сям'я там. Оу, цяжка табе. Так. Цяжка доўга без жонкі ў ложку. Ну а ты что? Сям'я ёсць? Более няма. Ты адзін. Ну, ёсць сяброўка. Дзяўчына. Каб жа ж. Не ведаю, ці хоча яна. Часам увогуле не разумею, чаго яна хоча. Ты просто слухай, будь уважлівы. Асабліва не лезь. Просто слухай і ківай. І будзе табе твой моле. Гэта я ўмею. Вечер альфрэска. А калі ён купляе нам адзін касцюм на дваіх? Гэта пиздец нормально? Дык добрыя касцюмы. А не агош, бо табе дастаецца верх. А мне, блядь, ябаны низ. Таму што ты срака плаксівая, вось і трымай низ. Так, мы зачыняемся. Хлопцы па хатах. Вы ж былі кругласутачныя. Так, але не сёння. А вы заўсёды так? З імяніннікамі. Мне што, каб разабрацца цягнуць сюды шмыра менеджера? Лады, мы идем. Але пивас забираем. А ты памятаеш, як ён калісь павёў нас на коўзанку? Але зажлобіўся плаціць за дваіх. І пакуль ты коўзаўся, я сядзеў і вартаваў твае боты. А потым яму задзяўблоць, і ён нажорся. І мы пайшлі, і ніхуя я не пакоўзаўся. Слухай, ён яблан, вядома. Што не завёў тебе на коўзанку? Ну дык а я пра што? Дзякуй, што пачуў, ніхто не чуў, а ты пачуў. Табе трэба вершы пісаць? Вау, ебануцца, ты кажаш вершы, а я іх і пішу. Я б чытануў. Дзякуй, бро. Што за хуйня? Ты там, блядь, сур'ёзна? Мы размаўляем тут, блядь, ты ебануты? Недаёбак, божа. Ну што, блядь, за хуйня? Ладно, пахуярили ставить аккумулятор, покуль з яго говно не полезло. А давай яму сраку намылим. Что? Надерем ему пердалища. Ён усё жыццё наш шпыняе. Карл тое, Тедди сёе. Всё, годзе з нас. Мы больше не дзеці, мы моцныя. Мы ж завалим яго, так? Надерем ему пердак. А дзе ўсе? Закругляемся. Эрык адвязе хлопцаў. На іншую працу? Павер, лепей не ехаць з імі. Цябе ледь не забралі з імі, бо Эрык скеміў, што ты не з нелегалаў. Нелегалаў? Ну, эмігранты, которые понаехали. Ладно, скажу, мы ж свае. Карацей, Эрык придумаў тэму. Брать на працу нелегалов, а потом сдавать их копам, каб не платить. Придумано, а? И что з імі будзе? Уцякуць. Кагосьці дэпартуюць дадому. Бачыў бы ты, як яны цікаюць, калі скемяць. Штораз усыкаюся. Во прикол. Хто гэта быў? Нелегал, а цяпер? Гай, тут горача.
Довго яны тут у нас. Куди ти нас везеш? Что за хуйня? Моя машина? Моя, блядь, машина! Бля! Якого хуя? Пиздец! Блядь, блядь! Сука! Ебаный урод! Выблядок! Што ён зрабіў, нам не заплацяць! Ён вёз вас у эміграцыйную. Хуткую! Выклікай хуткую, сука! Грацыя з Грингалока. Блядь! Малойца, Конан. Беражи свою девку. Амиго! Не-не-не-не-не-не, por favor! Да поможите! Выкликайте хуткую! Ебаный ты педрила! Ну, ты готовы? 100 гадоў як, хвіліна 40, я за табой. І гэта ён херова бачыць на левае вока. Таму засадзі яму злева, потым па яйцах і трымай. А я зверху паддам. Добра. А што, калі ён ужо ляжыць? Тады адразу па яйцах. Адразу па яйцах. Давай па камандзе, на 3. Раз, 2, 3. Стой, чакай, чакай. Гукавое. З днем народзінаў, Тэдді! З днем народзінаў, Карл! Дэл, блядь. Памятаеш, шмара? Пайшлі па акумулятор. What shall I do? Put myself by your side. What shall I say? Put myself Прыйшоў? Ага. Хацеў развітацца з Гары. Генры, без розніцы. Мы сабраліся, каб правадзіць Генры Дана, які знайшоў свой прыстанак у айца нашага. Досыць. Яму было так мала адмерана. Губляць бацькоў заўсёды цяжка, асабліва для малых. Ведай, што Генры заўсёды будзе сачыць за табой. What shall I teach? Ha. Put myself by your side. What shall I change? Ha. To put myself Уэйн. along. У наступных серыях я б не сказала, што дужа падабаюся людзям. Часам, каб ім спадабацца, трэба змяніцца. Хіба ёй не пофіг, што яе не любяць. Калі людзі не мудзілай, то абавязкова стануць імі пасля, памяні маё слова. Ты разумная, добрая, сімпотная, умееш пад вадой стаяць на руках. Хоць бы сказалі мне, што добрая. Серыял агучаны студыяй Гаварун Бай. Шчыра дзякуем Аляксандру Трушу, Івану, Сергею Доўнару, Воўчыку Лазарчыку, Кобазеву,
Інне Кусь, Яўгену Барановскаму і ўсім фундатарам беларускага Уэйна.